А где министр? Здесь. Ну ищи зерно. Или ты уже забыл как-то? Что же я забыл? Глубина какая у тебя? Здесь Ты помнишь, какая? Здесь будет до 4 сантиметров. Ну, 4-5. Даже тут на легких почвах и 6 вырастет. Ну, нормально. Нормально расклад. Идеально. Лукашенко падчас наведвання Касцюковіцкага раёну загадаў міністру сельскай гаспадаркі Сергею Барташу рукамі выкопваць зерне. Такія кадры паказалі на БТ. Іншыя ж дзяржаўныя агенцыі прэс-служба Лукашэнкі гэтыя ягоныя словы выразалі. Это все, что трэба ведаць про беларускі аўтарытарны рэжым, про статус беларускай номенклатуры і пра шмат што іншае. Вось паказаць гэты сюжэт, в прынцыпе, любому замежніку, і як бы больш нічога асабліва тлумачыць не трэба. Кажа палітычны аглядальнік «Свабоды» Валер Карбалевіч і адзначае, што такія паездкі Лукашэнкі набываюць форму перадвыбарнай кампаніі.